Мяне учора прылетае паведамленне ад Microsoft аб тым, што ў мяне аплачаны Геймпас. Геймпас, так, за 2 месяца, то бок за 2 месяцы, якія прайшлі. Я такі прыхуеўшы, таму што мяне, як мне здавалася, падпіскі няма. Вось, і я открываю. Таксама хочу. Что? Я таксама так хочу. Что, Хулею. каб ён табе спісаў за 2 месяца адразу? А, ён тебе, ого, ага. Ну, пошел нахуй. Ён двойчы спісаў за жнівень 54 гэтых злотых і за верасень 54 злотых за геймпас А ты стандарт. ведаў, я тебе пераб'ю, выбачаюсь, ты ведаў, что немагчыма падараваць геймпас на один месяц? А на колькі, на тры мінімум? На три мінімум. А, ну окей. Пиздец. Я хуй ведаю. Кароч, яны змянілі палітыку партыі, і цяпер яны здымаюць за тыя месяцы, якія у тебя была подпіска, але яна не праплачвалася, таму што у цябе не было грошай на картке. У мяне гэта плаціцца з віртуальнай карткі, на якую я просто кідаю грошы, і там здымаецца за подпіскі. Там не было нічога. І вось ён, атрымліваецца, ў жніўні не знімаў, а калі з'явіліся, я туды просто закінуў грошы на іншыя падпіскі, на чат GPT і гэтак далей, то ён просто адразу з мяне зняў 100 з херам злотых за тое, што ў мяне ён не праплаціў старую подпіску. Я такі: добра, раз мне праплацілася і у мяне зноў ёсць геймпас, якога я не хацеў, але ён у мяне ёсць, я вырашыў паспрабаваць Silksong. А на дадзены момант я вось толькі недаўна, учора увечары, забіў Харнет у арыгінальным Hollow Knight'е. Гэта другі босс, каб ты разумеў, ці трэці босс, ну как калі глядзець. Вось, і я зараз паспрабаваў, мяне выебаў першы моб, адправіў на рэспаўн. Я такі: заебись, добра, дзякуй, і вырубіў. Першы моб? Ну, там не першы моб, адзін з першых мобаў, якога я не ведаў, бо баёўка нашмат складаней у Сілксонге, чым у гэтым. Что? Ты пагуляў хаця бы 2 гадзіны? Ты Не. вось, ты далей за туторыал прайшоў? Ну, я забіў першага, я не ведаю, там была нейкая аса. А, не, ну гэта хуйня, чувак. Далей да першага боса дайдзі, вось. Я не ведаю, мне не спадабалася, такі: а, ну добра, метроидвания. Ну слухай, в мяне першапачаткова Я спрабаваў Оры, я спрабаваў першы Hollow Knight. І яны для мяне усе такія. Ну, хуй ведае. Ну, я разумею, гэта вось насамрэч гэта першая метроидвания, якую я насамрэч распрабаваў. А, не, ладно, першая была Dead Cells, але не сказаць, што яна там не Dead Cells гэта рагалік, гэта не метроидвания. Метроидвания таксама, таму што у цябе вот класічна ты не ведаеш, куды ісці, іншыя выхады открываюцца толькі са здольнасцямі, якія открываюцца у цябе з забойствам босаў ці калі ты знаходзіш прыкмету. Цябе там ёсць таксама прапампоўка, у цябе таксама шмат бэктрекінгу у гэтай гульне. У ёй даволі моцны элемент метроидвания. Ну, так, метроидвания, так. Ну, вось. Для мяне гэта больше рагалік быў. Ну, то, вось класічны метроидвания — гэта хутчэй Metroid Dread і гэтак далее. А тут у цябе заўжды яшчэ і на рэспаун адпраўляюць. Кароч, вось я пабегаю, для мяне нашмат больш складаней. Мне здаецца, мне трэба спачатку прайсці першы Hollow Knight, паспрабаваць хаця б прайсці, таму што час ад часу складанасці Hollow Knight мяне просто паражаюць, таму што я вось зараз адчуваю прыблізна тое ж самае, што я адчуваў, калі упершыню гуляў у першы Dark Souls. Prepare to Die Edition быў такі, выходзіў рэмайстер, не рэмайстер, гэта просто як бы за усімі патчамі ды дадаткамі. І вось гэта прыблізна тое ж самае, таму што я зараз нічога не чытаю па гэтай гульне, нічога не гляджу па гэтай гульне і вось просто тыкаюся. І для мяне вось как вось калі я так яе осознаю, то асведамляю, то яна мне здаецца складаней больш у 10 раз, чым яна насамрэч ёсць. Таму што я вось увогуле не ведаю, а тут, як і у Dark Souls, кожная хуйня ў гэтым свеце можа цябе піздануць, і ты падохнеш. Я не ведаю, я вырашыў Сілксонгу даць шанец, як я гэта зразумеў пасля экспедыцыі. Вось што, магчыма, просто трэба паспрабаваць нешта новае ў гэтым жанры, і тады табе можа зайсці. Бо, напрыклад, до экспедыцыі мне не падабаліся JRPG, я не разумеў JRPG. Вось я прайшоў экспедыцыю, потым я пайшоў у Метафору, а? Адзіная JRPG, якая мне спадабалася, насамрэч спадабалася, гэта South Park: The Stick of Truth. Так. Вось я вырашыў, што, магчыма, Silksong будзе нешта кшталту гэтага, але не, гэтага не адбылося. Вось і я яго скіпнуў. Таксама, што яшчэ я гуляў? Я возобновіў контакт 3-гадовай даўніны. Вось і зараз мы перыядычна ў што-небудзь разам гуляем сябрам. Ось, мы спрабавалі гуляць, слухай, мы паспрабавалі пагуляць у It Takes Two, але ён на кампухцеры, а я праз Xbox. І каб у цябе быў праз подпіску геймпаса гэты кросплей у It Takes Two, табе трэба яго, каб вы былі сябрамі ў Electronic Arts. Ну, магчыма, у іх же там вось гэта сістэма ланчера у ланчера у ланчера. Так. У выніку мы так і не пагулялі ў Takes Two, мы пайшлі гуляць у... Прасцей было б хлапцу Xbox набыць. Так, мы пайшлі гуляць у першы Grounded. Ну, вось. Гэта там, дзе вы маленькія, там ад жукоў розных адбіваецесь, тыпу, ось гэты Майнкрафт. Вось. Дарэчы, у выніку мы прыйшлі проста і пачалі гуляць у Майнкрафт. Слухай, ты бачыў сучасны Майнкрафт? Гэта пиздец. Не бачыў, ён у мяне есть на Nintendo Switch Black Rock Edition і ёсць на Xbox у подпіскі Game Pass. Я ўсё вельмі хочу паспрабаваць пагуляць у Майнкрафт, але ўсё не могу знайсці паці. Ён стаў вельмі прыгожы. Вось яшчэ мы спрабавалі. Вы гуляеце у гэты, что? Геймпасе. Не не ў геймпа, я пра тое, што вы у выжывач гуляеце, вы не гуляеце ў гэты крэатыўны рэжым. Не, вы же выжывач. Тады гэта возьмите ў паці. Мы просто не ведаем, калі мы яшчэ будзем гуляць. Вось у чым праблема. І карацей, мы спрабавалі, мне стало пагуляць Майнкрафт, то клічце. Мы паспрабавалі пагуляць у новы Gears 4. Мы скіпнулі, а? Новы. Reloaded, які выйшаў 24, мне падаецца, у адзін дзень з Хелдайверсамі. Ён, карацей, мы у ім правялі, мне падаецца, хвілін 10. А што, ну, не спадабалася? Ну, ніякага імпакту, дядька, ввогуле ніякага. І я такі: «Бля, не, я ў гэта не магу гуляць», тыпу, я адмаўляюся. Герсы нормально полетели на PlayStation, калі выйшлі, там, тыпу, за некалькі дзён лям продажаў было. Наколькі добра ім будзе на плойке, тому что, ну, там же реально вельмі любяць вось такія экшаны, экшончыкі. Таму Ну, слухай, на плойке больш любяць кінцо. Ну так, да, таксама. Я маю на увазе старыя хардкорныя фанаты плойкі, яны вельмі любілі экшончык. Старыя фанаты плойкі уже памерлі. Ну вось. Як там Killzone? Памятаеце? Як ён там сябе ўвогуле адчувае? Што яшчэ было, што яшчэ было, што яшчэ было? Ну так вось, і ў выніку мы просто пайшлі гуляць у гэтай Майнкрафт. Да, Майнкрафт. Слухай, што я яшчэ паглядзеў? Мяне прымусілі паглядзець новага Алена. Мультфільм? Не, гэта які фільм, Ромул. Не ведаю, далей за першага Алена не глядзеў. Ну вось, калі табе спадабаўся першы, то можа і гэты зайсці. Ну, ён там мне спадабаўся, але не тое каб за настолькі, чтоб я Ну, зараз мне тое ж ішоў самае. яго глядзець. Так я ж не кажу табе: глядзі першага. Вось. Гэта такі, ведаеш, яны пераснялі гэты фільм, падзеі якога адбываюцца паміж першай і другой часткай. Вось. І там ёсць вельмі шмат адсылак на, ну, бо падзеі літаральна адбываюцца на карабле з першай часткі, і там ось для фанатаў, мне падаецца, гэта вось самае то. Там таксама такое, тыпу, ведаеш, кроў, мяса, кішкі і гэтак далей, гэтак далей. Вось, не, такога там не было. Ой, мы яго паглядзелі, і я такі: «Ну, нармалёва». Не ведаю чаму, па дызайне лакацыі і вось графікі вельмі нагадвае чамусьці «Зорны дэсант». А мне падаецца, там ёсць нейкі такі амаж на гэтыя ўсе старыя фільмы, ведаеш. Пола Верховена маеш на увазе? Ну так. Ну слухай, даўненька такога не здымалі. Вось я б на дадзены момант нешта з задавальненнем паглядзеў на кшталт «Рабакопа» ці вось тут таго ж самого «Дэсанту». Паглядзі гэтага «Ромула», ну, ён неблагі насамрэч. Ось калі, бо у мяне было вельмі такое скептычнае стаўленне да яго пасля «Праметэю». Вось. А, ну, бо ну, я таксама. А? Пра «Праметэя» таксама я ніколі, у мяне мама вельмі іх любіць, але я вось зусім не разумею. Ну вось я глядзеў «Праметэй», я глядзеў, яшчэ быў «Завет», мне падаецца, ці як ён А, там. «Чужы завет», так. Вось так, я гэта ўсё глядзеў, я такі: «Бля, ну гэта нейкая Цябе лайна». амаль аматарам можна лічыць. Да не, я просто Нешта ў гэтым разумееш. Не, ты шо? Вось, і я калі яго паглядзеў, я такі: «Ну, гэта добрая», вось, ведаеш, 7,5 з 10. Тыпу, гэта вышэй, знатна вышэй за сярэдняе. Значна вышэй за «Фантастычную чацвёрку». Ну вось яе я нават яшчэ і не глядзеў і нават, мне падаецца, не збіраюся. Глядзі. Глядзі ці не глядзі? Не глядзі, не глядзі ў любым выпадку, тому что просто дженерик кінцо даволі дзіўнае. Так. Я нават пра гэта распавядаў у першым гікаўскім, калі ты працаваў. Першы гікаўскі. А, ну, короче, фантастычная поебота. Вось калі коротко, я табе так скажу. Не ведаю, мне шкада вось тых 2 гадзін, што я патраціў на гэты фільм. Лепей бы, не ведаю, на «Матэрыялістку» схадзіў. Вось да «Матэрыялісткі» да сіх не дайшоў у кіно, можа, вось на гэтых выходных дайду. Я хочу паглядзець «Супермена» новага. А, не, таксама нешта вось, ну, мне здаецца, што гэта вось будзе нешта накшталт «Фантастычнай чацвёркі» і Не, ты шо? Мне так жа сама казалі наконт «Фантастычнай чацвёркі», тыпу: Не, гэта вось адраджэнне Марвел, хуё маё, будзе вельмі неверагодна». У выніку што? У выніку я хто табе гэта казаў? на тое, як жанчыну прымушаюць нараджаць у космасе. Хто табе гэта казаў? Табе хлусілі маркетолагі? Ну, гэта тыкток мне так казаў. А, ну, всем же вядома, што ў тыктоке меркаванне, да якога трэба прыслухоўвацца. Ну так. Кароч, вітаем вас, сябры, сяброўкі, небінарныя персоны, першы гікаўскі, 80 выпуск. Што я калі збіраў шоу-ноты на гэты выпуск, я вырашыў, што не трэба браць ніякіх навінаў вельмі складаных і не трэба браць навінаў не вельмі гульнявых, таму у нас атрымаліся, ну, вось чыста амаль Дзякуй, што без АІ. Ну вот вось я іх спецыяльна павыкідываў. Чисто насамрэч так заебала. Я не могу, блин. Таксама заебала. Аі, аі, аі. Так, кожны Як ты тыдзень глядзіш з'яўляецца а? Памятаеш, была прэзентацыя Xbox, дзе было TV, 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 TV. Так, зараз вось ось зараз АІ, тое ж АІ, самае АІ. з АІ. Так, ось просто разумееш, у чым справа? Справа ў тым, што кожны тыдзень з'яўляецца нейкая новая прарыўная мадэль АІ, якая зараз просто усех і ў рот, і ў грыву, а просто праз тыдзень пра гэта ўсе забываюць. З'яўляецца зноў нейкая новая мадэль АІ, якая ўсіх і ў хвост, і ў грыву, а праз тыдзень пра гэта ўсіх забываюць. Мне вось з апошняга, што патрапляла на вочы, мне супрацоўнік мой. Паказаў Janitor AI. Гэта тыпу, короче, гэта просто бот, з якім ты перапісваешься, але з ім можна вірціць, і там тыпу віртуальны хлопчыкі, дзяўчынкі, і ты з імі можаш там у прынцыпе рабіць усё, што за... Ніхуя сабе, там колькі, 5 літраў? Что это за банка? Я просто воду не добираю, калі дома знаходжуся. На працы я воду п'ю шмат, а дома не. Таму я вырашыў... Норма сколько ты на дзень п'еш? Дзе недзе 3,5. Ну, я недзе 2. Там же яна разлічваецца 30-40 мілілітраў у залежнасці ад твайго, ну, Нават не хочу гэтага ведаць, прабач. Ну, два гэта мінімум, які трэба. Добра, два я п'ю. Карацей, табе трэба 30-40 мл на кілаграм масы цела. Мадэль, з якой можна верціць, там ёсць хлопчык ці дзяўчынка. А, ну слухай, не, нічога. Короче, калі зайдзеце, вы можете з ёй там, тыпу, вы можете з ёй просто паперапісвацца. Там адна з мадэляў, якая размаўляе, яны усе размаўляюць па-ангельску і навучаны па-ангельску. І калі вы хочаце з імі размаўляць на іншай мове, там, напрыклад, на беларускай, вам здаецца, што калі гэта нейрасетка, то яна ўжо ведае беларускую мову. Не, ніхуя, яны навучаны на ангельскай, і то трэба тыпу усталёўваць праз плагін ці праз у браузеры, просто праз перакладчык з ім перапісвацца. Такое сабе, тыпу, ты яму можаш пісаць на беларускую, ён адпавядае на ангельскай, і толькі потым ён аўтаматычна плагінам перакладаецца на беларускую. Вось нейкая херабора, я не зразумеў. Ну, тыпу, сапраўды з ёй можна паверціць, можна там папісаць ёй некую чэрнь. Я першае, што зрабіў, я там была некая дзяўчына у бары, яна была расейка. Вось, і яна бухала пасля вельмі складанага дня, і ты, тыпу, там атрымліваецца, што ты з ёй сядзіш за барнай стойкай, можаш з ёй завязацца размова і можаш, напрыклад, паспрабаваць яе там Чувак, новелы. Ну так, вось ты, тыпу, счапіць яе домой, заняцца з ёй сексам. Але першае, што я зрабіў, гэта схапіў яе за галаву і стукнуў башкой аб барную стойку. Вось, ніяк не связано з яе месцапаходжаннем? Не, зусім ніяк, вось честно. Я чыста, мне было цікава праверыць, на што яно здольна. Яно сапраўды адрэагавала як нейрасетка, она пачала скардзіцца на мяне, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вось гэта мне ўсё нагадвае пра тое, што вось памятаеш, калі мы раней гралі ў Skyrim ці Morrowind, была вось гэтая блакітная мара пра тое, што ты хочаш, напрыклад, паперапісвацца з NPC, і ён табе будзе адпавядаць. Вось гэта прыблізна для мяне тое ж самае. Гэта уже зрабілі. Як з гэтым верціць ці як на гэта драчыць, гэта іншае пытанне, і яно мне вось, як я вызначыў, не зусім вельмі цікавае. Ну, слухай, выглядае гэта як нешта для інцэлаў, якія толькі сядзяць дома і Ну, слухай, я бы так не сказаў. Я памятаю там сваё жыццё, калі я жыў адзін і было максімальна... Что, и у тебе было мара попереписываться, поверціць з Ну, не, не было. искусственным Не было. интеллектом? Не. Навошта мне штучны інтэлект, калі для гэтага, тыпу, існуюць всякие там тиндеры, грындеры? Няма натуральнага. Так. То так. Ну, я не ведаю, ну, тыпу, якая розніца, перапісвацца з жывым чалавекам ці з нежывым? Мне здаецца, з жывым наадварот прышпільней. Там Блядь, сэнс у тым, што жывы чалавек можа Але уся моя гэтая тэорыя нахуй разваліцца, як толькі вось гэты Janitor AI сможа генераваць нюцы. Яны вось, здаецца, навучаць мадэль, і она пачне генераваць нюцы, і ўсё, тыпу, на гэтым усё наібнецца. Струк ведае, калі у тебе ёсць інтэрнэт, у якім ёсць вельмі шмат порна, ну. Ну слухай, тыпу, нас жа ўжо звычайна не задавальняе просто порно. Раз людзі ідуць драчыць Мяне задавальняе больш. Раз людзі ідуць драчыць у ШІ агента, здаецца, Ну, слухай, порно не заўсёды так ж шмат. былі вар'яты, дзядзька. Некаторыя драчылі на Слухай, шашкі на раздзяганне, блядь, ну. І што? Хтось. Я? Гэта быў Бля, я 2004. памятаю, слухай, я памятаю гісторыю, карацей, у Там не мяне шашкі былі, там былі паддаўкі. Не, у мяне былі шашкі. Я памятаю гісторыю, калі ў мяне стаяў яшчэ дома у бацькоў манітор, і ён стаяў вось прям вось, ты калі ішоў, ты бачыў праз вакно тое, што на маніторы адбываецца. Побач яшчэ дзед сядзеў, глядзеў. Не, дзед тады паліць пайшоў, мне падаецца. Вось, і я адкрыў гэтыя шашкі на раздзяганне, і матуля дадому шла. І що? Такая: «Так, сынок, нам трэба паразмаўляць з тобой». Монітор у іншы бок. Так, і пасля гэтага набылі плотныя гэтыя занавески. А, ну, хотя б лагічна больш-менш. У меня мне іншая была херня, ты памятаеш, быў, ну, хотя я не ведаю, ці быў у Лоеве тэлеканал 2000, быў у тебя калі-небудзь? ТВ 1000? Так. Так, быў. Вось, калі ты памятаеш, там пасля 11 ці 12 вырубалі лёгкі прон. Ну так, там вось зусім лёг, там ніколі не было. Чэхавай. Так, ну то там ніколі не было сексу, там заўжды, ну, так, была так. Тэма, что там нехта робіць выгляд, што ён смокча струк. Вось такое. Ён, не яна, ён. Ну, глядзеў, камон. Ну, вы там бліжэй да Расеі, так, у нас, так, магчыма, розныя. Я ж з Магілёва, мы ж такія, ну. Короче, я памятаю, что да маёй матулі прыехала яе подруга, і з ёй прыехаў яены сын, а сын мой быў пагодка прыблізна. Так, і ён і наши гэтыя маці пайшлі бухаць, а мы засталіся дома адны, а нам, тыпу, каб ты разумеў, год по 12-13 максимум. І он такой: «У цябе есть ТВ 1000?» Такі: «У мяне есть ТВ 1000». Я памятаю, як мы з ім удвух разам глядзелі гэты лёгкі прон, вось просто не адрываешься. У мяне флешбэкнула у момант, калі мяне аднакласнікі паклікалі паглядзець нейкую касету дадому. Такое было. Я прыходжу, а яны ўтрох сидят, дрочаць, блядь. Что адбываецца? А ты да іх прыяднаўся? Не. У мяне з таго моманту просто дзіцячая траўма. А, не, у мяне ў школе не тое каб навучаліся вельмі багатыя дзеці. Вось, гэта былі звычайныя дзеці са звычайных сем'яў, і, тыпу, у аднаго аднакласніка на ўсіх быў кампутар, і калі гэты кампутар з'явіўся, на гэтым кампе, ну, хутка з'явілася порна. Я памятаю, як мы усе разам хадзілі да яго дадому глядзець гэтае порна. Ніхто ў яго дома не драчыў, але, ведаеш, усе сидзелі, ведаеш, вось як нібыта здымалі. Дакладна ўсё запамяталі. Ты записываў сабе гэтае на падкорку, каб потым прыйсці домой, вспомніць і зрабіць сваю брудную справу. Ведаеш, час ад часу просто замест дзяўчыны твар твайго аднакласніка узнікае, гэтага ты хутчэй канчаеш. Бля. Все, вось цяпер пачаўся класічны першы гікаўскі. Муха, ты памятаеш свой першы сайт з эротыкай? Так, памятаю, таму што ён называўся суперсука.ком. Гэта, кароч, быў сайт, на якім, ведаеш, тыпу, выкладалі пакі просто якіх не якіхсьці голых жанчын. Мне здаецца, што гэта былі нейкія сканы для ці з журналаў, ці для журналу, таму што, ну, яны там сапраўды былі вельмі сратыя. Так, і ты адчыняеш вось гэтую старонку, там 5 фотаздымкаў, якія просто, ведаеш, спачатку, з сярэдзіну і з канца, то бок там весь пак не паказаны. Ці ў цябе вось у мініяцюрах увесь пак паказаны, але маленечкі маленечкі такі. І ты можаш Таксама гэта засталося тое, што першыя фоткі гэта заўсёды у адзенне, і ты адразу просто такі скрол уніз, дзе уже гола, блядь. Вось, і там прычым было тым, што ты мог спампаваць гэты архіў, але ён быў запаролены, і каб атрымаць пароль, табе трэба было адправіць смс. Але гэты смс заўжды каштавала тыпу 100-500 мільёнаў даляраў. І не факт, што табе прыйдзе гэты На той момант это заробак беларуса звычайны. Ну не, там незвычайны заробак беларуса быў, гэта каштавала нешта накшталт, у мяне быў сусед з вельмі багатай сям'і, і ему не было розніцы, ён просто набываў гэта кады ізічна, яно каштавала тыпу 4-5 тысяч рублёў, то бок там для 14-гадовага мяне гэта вельмі шмат грошай, ну, але агулам, тыпу, гэта нармальна. Там, тыпу, даляр тады каштаваў, мне здаецца, Ну, можа, тысячи 4-5, я дакладна просто не памятаю, якісьці момант просто вельмі моцна скакануў, і там умоўна з 4 до 7 он там за один дзень падаражаў там. Не, Дакладна. у мне, ну, у тебе прям вельмі стары нейкія сайты, бо у мяне ўжо былі сайты, дзе выкладалі цалкам пакі, і гэта звычайна першы сайт такі, гэта быў гаўна.нет. Вось. Ведаю. Ну вось, гэта быў звычайны сайт, дзе розныя навіны туды-сюды, і там быў отдельная укладка тыпу эротыка. Вось, і менавіта на ім я пазнаёміўся з мадэллю Мэдисон Іві. Не Вось, ведаю, хто гэта. Ну вось, магчыма, нехта з слухачоў ведае, бо яна вельмі знакамітая. Ось яна да сіх здымаецца. Слухай, знайсці яе ў вопратцы гэта складана. Яна? Так. А, ну вось, тады добра. Расчахляй. Прыбяры, прыбяры ад граха падалі. Так. Ну, вось гэта моя, ведаеш, Рымская імперыя на дадзены Я вось не момант. памятаю. Усё жыццё. Я вось не памятаю па імях вось гэтых. Мяне просто вось гэта Я аднаму ведаю всё. У мяне просто вось так атрымалася, што гэта ж усё прыйшлося на бум ікпортаў сталення. Ну, тыпу, дагэтуль порна было на касетах пры мне і ў журналах, потым у мяне з'явіўся дыялап, і я глядзеў порна ў інтэрнэце, але яго было знайсці, па-першае, даволі складана, па-другое, тыпу, гэта было вельмі не хутка, калі у цябе 40 кілабайт відарыса грузіцца 25 хвілін. Тыпу, у мяне там было захавана просто на кампутары там, я не ведаю, 15-20 фотаздымкаў, але здабываць іх было складана, і гэта ўсё прыходзілася на тое, што перадавалі па ікпартах. А па ікпартах, я не ведаю чаму, у мяне перадавалася якаясьці лютая домашняя порна там, ведаеш, ну, тыпу, вось як ты памятаеш, яно тыпу студыйнае, але тыпу да хатняе, гэта адзін студент, хутчэй за ўсё, то памятаю. Так. Калі вы зараз зрабілі дзень студэнта, тады так. Вось, кароч. У нас праздникаў толькі дзень студэнта на старай флешке. Так. Вось, і там вось усяляка рознае такое. Мне здаецца, тады хадзіла вельмі шмат порна, якое я памятаю, але вось зараз я яго просто ў інтэрнэце не знайду. Гэта былі, мабыць, якісьці слівы. Я просто не разумею, адкуль гэта было, таму што гэта, ведаеш, ну, літаральна былі нейкі там 20 секунд кавалак ад якогасьці відэо, дзе нават там ні твары не бачна, нічога, і просто два чалавека, якія займаюцца койтусам, і ўсё. Не, я не ведаю, мне домашка ось хатняя мне ніколі не падабалася, я больш за студыйку выступаў. А, вось. Мне трэба прадакшн. Тут мы рознага меркавання з табой. Так, мне заўсёды, у мяне і сябра, ён таксама такі больш за хатні, але так, добра, нешта мы, блядь, ад ШІ пераскочылі не туды. Калісьці, памятаеш, калі мы записывали падкаст «Што за жыццё», у нас быў даволі буйны выпуск пра кітайскае порна, як як прадаюць кітайскае порна, ахуенны. Шкада, што яго не засталося ў сеці, але он застаўся на кампутары. Кароч, ладно, давай гэта, а то мы вельмі далёка адышлі. Вельмі. Ну, мы як-небудзь трэба гэта прыдумаць пераход да Соні, каб мы перайшлі да першай навіны. А у Ну цябе што, гаўно? А у цябе калі-небудзь была PSP? Вось у мяне калісьці была PSP. Я не з сям'і мажораў, у мяне ніколі не было партатыўнай кансолі. У мяне звычайнай кансолі ніколі не было. А, ну так, дарэчы, першая кансоль Вадзіма — гэта Nintendo Switch, які ён набыў пры мне. Вось, кароч, Sony рыхтуе новую партатыўную кансоль. Вось гэта, кажуць, што гэта будзе нешта накшталт PlayStation 6 у стылі Nintendo Switch. Хутчэй за ўсё, гэта будзе нейкая партатыўка, якая будзе мець зваротную сумяшчальнасць з базавай PS5 і гульнямі з PS4, хутчэй з гульнямі з PS4 і некаторымі гульнямі з PS5, чым паўнавартасная сумяшчальнасць. Гэта не будзе працаваць так же сама, як Steam Deck, это хутчэй за ўсё будзе вось той самы канкурэнт да Nintendo Switch. Прычым тут можна адзначыць, што Sony як мінімум некалькі разоў абпекалася аб тое, што у іх была неверагодна ахуенная PlayStation Portable першая, якая там 3008, 2008, S3 і гэтак далей. Пасля гэтага была PS Vita, якую яны рабілі вось просто, ну, сапраўды з любоўю да гэтай прылады, таму што яны сапраўды збіраліся рабіць яе хітом, і у яе быў і піздаты экран сходу, у яе быў, ну, тыпу, яна мела піздатую зборку, і адразу можна было набыць версію з сім-картай там, тыпу, тое, што у цябе з'явіўся онлайн, дзе б ты не знаходзіўся. Тады вось гэта толькі з'явілася у Еўропе і Амерыкі, то першы інтэрнэт-тарыфы 3G, дзе не лімітаваўся ніяк трафік. Гэта, канешне, быў выбух даволі такі моцны, але PS Vita, яна абасралася за конт таго, што яны не шмат укладалі ў гульні. У іх было на старце некалькі сапраўды клёвых гульняў накшталт Uncharted і гэтак далее, але тады быў бум мабільнага геймінгу, і мабільны геймінг, ён просто на той момант перамог, таму што ўсім здавалася, што хто будзе гуляць у гульні на PSP тады, калі ёсць у кожнай кішэні по телефону. Але вось зараз час рассудзіў, што тыя партатыўныя гульні і тыя мабільныя гульні, якія ёсць зараз, ну, тыпу, гэта, ну, неба і земля. Ніхто ў гэта, канешне, нават не будзе параўноўваць. Слухай, все равно ж існуюць добрыя мабільныя гульні, ну, давай шчыра. Безумоўна. Я про то, я тое, што не кожная мабільная гульня будзе раўняцца партатыўнай гульне з PSP нават зараз. Ну так, але ось слухай, калі яны зробяць просто другі PS Portal? Не, хутчэй за ўсё, мне здае, ну, глядзі, у нас на дадзены момант няма нічога такога, чтобы мы сказалі, што гэта 100% паўнавартасная кансоль. Магчыма, гэта яшчэ і PS Portal, але па уцечкам, усім гэтым збегам, па-першае, она выйдзе дзесьці ў сярэдзіне 27 -го года. Вось, а кошт яны плануюць выпусціць і PS6. Так. Ого. Хутчэй за ўсё. Вось, а кошт яе будзе ацэньвацца 399 до 499 даляраў, што значна даражэй, чым PS Portal. Хутчэй за ўсё, калі кошты такія, то атрымліваецца, што гэта паўнавартасная ўсё ж таки кансоль. Ну слухай, нельга забываць, што гэта Sony, ну, яны могуць просто так цэну заламаць. Ну, мне здаецца, што PS Portal даволі, пры усім нашым скепсісе да PS Portal, яна даволі неблага сабе показала. Слухай, у мяне знік гэты скепсіс пасля таго, як яны зрабілі фічу з гэтым, з облаком. Так, вось у мяне таксама, у меня знік гэты скепсіс, таму што ну тады за 200 еўра плюс подпіска можна паспрабаваць пагуляць у гульні Sony. Так. Я вось іншая справа. Крышачку думаў про гэта. Я нават не ведаю, ну, я не ведаю, як яно працуе, я не спрабаваў гэта, таму магчыма, там яно, ну, працуе праз сраку. Хуёва працуе, сапраўды хуёва працуе, не везде працуе, не на кожным інтэрнэце, мае час ад часу input lag, табе трэба мець нармальны мадэм для гэтага ўсяго, і нават пры гэтых ва ўсіх умовах, калі гуляеш з воблака, ўсё роўна яно можа, тыпу, гуляцца кепска, відарыс можа разваливацца, але час ад часу гэта выглядае добра. Час ад часу хацелася, ну, ведаеш, каб заўсёды. Ну, хацелася б, але так не кожны раз. Ну і, ну, слухай, браць асобна партатыўку выключна дзеля эксклюзіваў Xbox, эксклюзівы Xbox, смешна. Вось, выключна дзеля Xbox якраз выходзіць на PS5. Так, выключна дзеля вось гэтых эксклюзіваў PlayStation, ну, струк ведае, такое сабе браць вось партатыўку выключна для гэтага, таму что, ну, глядзі, у нас на дадзены момант ёсць Switch, у нас на дадзены момант ёсць гэты, як его? Deck. Steam Deck, так, ну і куча кансоляў на віндзе. Так, ад розных Асусаў, Lenovo і гэтак далей, гэтак далей. Якія амаль усе гаўно, калі вы крышачку капнеце ў гэтае пытанне, яны не такія добрыя, як можа здавацца ў маркетынгавых матэрыялах. Тут же просто яшчэ, ведаеш, такі момант, што мы вось што уяўляць сабе як партатыўку. Калі вось Asus ROG Ally, які вось зараз там Xbox Ally, як оно будзе называцца, калі яно выйдзе разам, то бок гэта просто будзе звычайная кансоль на віндзе, і там сядзі і ебіся. Тое ж самае з Steam Deckом, тыпу большасць таго, што як пойдзе гульня, яно ляжыць на гульце. А ёсць момант, як з Nintendo Switch, калі гэта паўнавартасная кансоль, на якую распрацоўшчыкі павінны адаптаваць гульні самі, і ты за гэта плаціш. Калі не, на Steam Deck таксама распрацоўшчыкі павінны. Ну, павінны, але возьми Steam Deck і, ну, пагуляй. Далёка не кожны тайтл, які ці што адаптаваны, нармальна запускаць. Ёсць тайтлы, якія запускаюцца нармальна, але гэта там не тое, што нават 50% ад усіх тайтлаў. То бок як і на Nintendo Switch. Ну, слухай, на Nintendo Switch запускаюцца усе гульнябельныя 85-90%. Вось прям правалаў. Мне просто зараз нейкая такая, ведаеш, як XCOM 2, по таких правалаў на Nintendo Switch іх сапраўды няшмат. Там што яшчэ можна ўзгадаць акрамя? Ну, яны ёсць, але гэта хутчэй выключэнне нібыта, чым правіла. Ну, давай шчыра, і ўзровень саміх гульняў, тэхнічны ўзровень на Nintendo Switch, на Steam Deck. Конечно, 100%. Я на гэта гляджу ўсё больш пазітыўна. Я б хацеў, каб Sony зрабіла нейкую маленькую партатыўную кансоль, таму што, ну, мне вельмі падабаецца партатыўны геймінг. Я фанат партатыўнага геймінгу з тых пор, як у мяне з'явілася PSP. Мне вось неяк я не было такого, каб у мяне ці ў маіх знаёмых быў там, напрыклад, геймбой, але вось калі ў мяне з'явілася, а PSP у мяне з'явілася сапраўды позна, ўжо на этапе закаце PSP, вось прям перад тым, як выйшла PS Vita, у мяне была ў руках, мне просто падаравалі кансоль, якая была цалкам убітая уся, яна была пашарпана, але яна была прашыта, і на яе можна было заліваць усё, што заўгодна. І там першапачаткова усе гульні з PS1, якія мне падабаліся па зваротнай сумяшчальнасці, і наверх яшчэ даволі шмат эксклюзіваў, якія я паспеў паспрабаваць, тыпу Final Fantasy Crisis Core. Таму вось я сапраўды, калі гэта пытанне аб тым, што яны зробяць паўнавартасную кансоль, тады заебись, я, магчыма, разгляджу гэта, каб набыць. Ты глядзі, каб на той момант слухай, адзінае адрозненне, мне падаецца, што зараз яшчэ і Steam якую-небудзь сваю кансоль выпусціць зноў, Steam Deck 2 ці яшчэ што-небудзь. Ну, у нас пра гэта ніжэй навіны ёсць. Ну вось, і тыпу ўсё, што будзе адрозніваць, ну, па-першае, мне падаецца, ты не зможаш якія-небудзь гульні, якія разрахаваныя на вінду, запускаць на кансолі ад Sony. Конечно, нет. Вось, і тыпу ці будзе неяк мець сэнс тое, што, ну, тыпу, ці табе набыць умоўны Steam Deck 2, на якім ёсць большасць гульняў, але там няма эксклюзіваў Sony, Ці якія набыць пазней з'явяцца. Ці набыць кансоль ад Sony, у якой ёсць зваротная сумяшчальнасць PS4, дзе да халеры гульняў. Дядька, блядь, ну але кому? Ось мяне гэта ўся ностальгія ну, по старым вось, гульням, так же гэта сама. такая лухта насамрэч. Так же сама казалі про Nintendo Switch: навошта нам гульні ўзроўня PS3, Xbox 360, але стала хітом. Чувак, калі каштуе не так дахера, але вось яно каштуе 500 сапраўды еўра, блядь. 399, 490, 500, блядь, еўра, гэта вельмі шмат, гэта За гульні з PlayStation. паўнавартасная PlayStation 5 зараз каштуе 500 еўра, калі я не памыляюся. Ну, для паўнавартаснай PlayStation 5 табе трэба яшчэ і тэлевізор. Ну так, ну ці манітор які-небудзь. Ці манітор. Але, ну, я кажу, што калі параўноўваць і калі яны будуць выпускаць умоўна PlayStation Portal 2 і ці паўнавартасную кансоль, я ў любым выпадку стаю за тое, каб гэта была паўнавартасная кансоль, таму што я разгляджу яе да таго, каб яе набыць. Струк ведаю, у мяне неяк Ну, хаця, з іншага боку, эксклюзівы Sony на дадзены момант — гэта такое. Ну, не ведаю, можа б, гэтага у чалавека павука урэшце рэшт пагуляю. Ну вось, сярод усіх ось на дадзены момант, якія ёсць гэтыя портатыўныя кансолі, і ось калі мы забягаем на 2 гады тыпу наперад, для мяне больш актуальна гэта Steam Deck. Ну, слухай, Steam Deck, ён ужо сапраўды крышачку стары. Блять, вось а першы Switch не стары? Не, да, я кажу про Я тое, табе что кажу, на 2 гады наперад мы забегаем, калі выходзіць новае пакаленне гэтых партатыўных кансолей. А, ну вось калі выходзіць новы Steam Deck, то тут, конечно, так. Я про тое, што ў яго ўжо крыху там тое, што першы Switch стары, гэта, ну, там 100%, таму што ён выходзіў ужо стары. Які другі? А Steam Deck на дадзены момант тыя гульні, якія хутчэй за ўсё ты на ім хочаш запусціць, ён уже будзе запускаць даволі кепска, таму што яму ўжо не хапае моцы жалеза. А тыя гульні, якія это старыя ўзроўня, якія там умоўна выходзілі на Nintendo Switch, яны і так на ім работали добра, але ты кажаш, што не так клёва ташчыцца па старым гульням. Так. Таму калі гэта будзе другі Steam, то, конечно, так. Я спрабаваў ось, датычна старых гульняў, я спрабаваў Fable, гэта моя лепшая, тыпу, любимая гульня была, я спрабаваў яго нанова перапрайсці. Ну, я не змог, я не вытрымаў. Мне не Ну, падабаецца. слухай, Я не могу, я не звык да другога геймплею. Тыпу, я не тое, што не звык, я адвык ад яго. Так будзе больш правильно сказаць. Паглядзім, конечно, што Sony гэта з гэтым усім зробіць. Я спадзяюся, што яны ўсё ж таки расплюшаць вочы і паглядзяць у бок партатыўнага геймінгу, таму што чым болей канкурэнцыі, тым лепей для ўсёй гэтай Ну, движні. для рынку так. Таму, ну, да сярэдзіны 2027 года вельмі, вельмі шмат яшчэ. Мы, магчыма, яшчэ ўсе памрэм, так што. Ну, у Японіі, здаецца, ўсё стабільна, таму хутчэй за ўсё PS6 і нейкая партатыўка ўсё ж таки там выйдуць, нават калі ў нас тут гэтая ядерная вайна здарыцца. Таму вось неяк так. Давай Не ведаю. Я не вось. Мне партатыўны геймінг заходзіць у тым плане, калі ты кудысьці едзеш. А проста сесці дома, я такі: «Не». Слухай, я б вось таксама хацеў сказаць, мне вельмі партатыўны геймінг заходзіць тады, калі я кудысьці еду, але вось у тыя разы, калі я заўжды браў з сабой кансолі, кудысьці ехаў, я ніколі там вось у яе не гуляў. А пры гэтым тады, калі у мяне яе з сабой няма, я думаю про тое, што о, вось зараз было бы заебись пагуляць, таму што ў мяне якраз ёсць час. Для мяне партатыўны геймінг — гэта гісторыя пра тое, што я еду на працу, я еду з працы ці я на офісе у абед, калі сяджу, у мяне ёсць гадзіна, я пахаваў, застаецца 45 хвілін, і я магу скатаць катачку ў Hollow Knight. Не. Вось гэта на дадзены момант працуе так. Я не так шмат вандрую, каб на дадзены момант са сабе яшчэ там, не ведаю, яшчэ одну кансоль для гэтага паўнавартасную набыць, нават калі гэта не Switch 2 будзе. Ну, слухай, Switch 2 для мяне гэта ўвогуле больная тэма нейкая. Ну, кансоль у гэтым раннім доступе на дадзены момант. Не зусім зразумела, што на ёй далей будуць выходзіць гульні змест першага свіча і усе эксклюзівы, ўсё вось гэта і ўся мультыплатформа туда перапаўзе, але на дадзены момант ўсё пока яшчэ гэта узаемазаменяема. Я для сябе не бачу ніводнага прызнака таго, што мне трэба ісці яго набываць ці думаць нават у той бок. Кіберпанк. Ну, кіберпанк, я вось неяк без кіберпанка, па-першае, выжыву, па-другое, ён на гэтым ёсць, на баксе, калі захочацца, набуду на баксе. Ну, гэта ж не партатыўна. Але мне не захочацца. Таму што я ўжо ўсе спойлеры злавіў да яго. Шо у нас? У нас кошты на кансолі зламаліся, не ў той бок пайшлі, не ў той бок ваююць яны. Арс Тэхніка падлічыла, калі б кансолі працягвалі таннець у тым жа тэмпе, як і ў папярэднія дзесяцігоддзі, то сёння PlayStation 5 Digital Edition каштавала б 290, ой, 229 даляраў замест 500. То бок у нас чамусьці у гэтым дзесяцігоддзі, ну, у адрозненне ад мінулага дзесяцігоддзя, кансолі не таннеюць, а наоборот. пачынаюць каштаваць яшчэ больш. Мне Но Мне адразу вспоминается тая гісторыя, як я ў Італіі за 79 еўра набыў сабе New Nintendo 2DS XL. Вось у новай скрынкі, запечатаную, 79 евро. Я такі: «Заебись, блядь, так можна было». І яшчэ до гэтага мне далі бэушных картрыджай штук 6. Я памятаю, что у мяне быў Hollow, не Hollow на это, гэты Shovel Knight, быў і Зельда, якая толькі вось я не памятаю, Majora's Mask, здаецца. Ну как, даволі шмат, і ўсё гэта за 79 евро. А зараз заходзіш у Топа-Цэнтрас і, честно кажучы, прыхуеваеш, тому что ты бачыш Xbox за 500 евро і такі Series S. Ну, я умоўна, ён падаражаў на сотку, ён каштаваў 200. Зараз 360 зрабілі, мне падаецца, яны гэта месяца 4 таму зрабілі. Ну так, але ўсё роўна, тыпу, ты адчуваеш. Балюча, так, балюча. Я вось зараз зайду і да іх на сайт, і просто я разумею, што набываць тэхніку ў крамах накшталт Топа-Цэнтра з гэтых глупства, тому что У чым праблема? Давай зайдзем у геймру. Ёсць спецыялізаваныя крамы для гэтага ўсяго, але яны, тыпу, паказваюць агульную тэмпературу па палаце, тому что там, ну, вось кантролеры падаржалі, 70 еўра каштуюць. Каштавалі яны 50, так? Ну, яны каштавалі 49,99, і вось тут. Ну слухай, xboxовскі кантролер, напрыклад, у геймруме каштуе 52 евро. Series S на 1 тэрабайт каштуе 489 евро, на 512 гігоў, як у мяне, ён каштуе 412, 412 евро. Я яго набываў, памятаю, па зніжкі за 289. Заходзіш у геймрум і набываеш Series S на 512 гігабайт 299 евро. Вось цікава, дарэчы, а чаму геймрум не паднялі свае кошты? Таму что Потому что у іх няма. Series S. У іх увогуле няма на дадзены момант прыставак. А, ну так яны іх просто спыніліся ў продажы. Ну добра, давай PlayStation. PlayStation каштуе, вось я зараз, 575 евро на 1 тэр SSD. Гэта, прычым, гэта слімка без дыскаводу. 485. 579, а 575 гэта окей, тут гульня одна ёсць, тут ёсць гэта NBA 2K. Ну гэта жах. Я на 100% упэўнены, что яны зараз распробуюць і рассмакуюць максімальна гэтую тактыку, і цяпер кансолі толькі на запуске будуць каштаваць там умоўна, на запуске будуць каштаваць 500, а пасля запуску 800, і гульні яшчэ па соткі еўра. ПК, все, пойдзем да гэтага, да дзядзькі Лепуса, пусть збірает нам піку, не будем гэта. Я увесь свой скептыцызм засуну сабе ў сраку і забуду про гэта, і ці што пойду. Я не разумею, адкуль ён у цябе. Таму что глядзі, мне не вельмі падабаецца вось гэтыя танцы з бубнам, тыпу драйверы, хуяйверы, вось усё гэтае. Я звык, я карыстаюся Робіцца, мне падаецца, ўжо адной кнопкай просто, не? Я карыстаюся кансолямі з 2010 года. У 2010 годзе, калі ты сабе браў гульню на ПК, гэта не важно, ці пампаваў ты яе на торренце, ці набываў яе ў стыме, для мяне гэта была заўжды гісторыя про тое, што мне трэба з гэтай гульнёй ебацца, каб она запусцілася. І тады у мяне ў 10 годзе з'явіўся Xbox 360, і гэта была просто ёбаная песня, тому что ты вось просто дыск у кансоль вставляў, і у цябе ўсё ішло. Я памятаю, тады выходзіў у 11 годзе ці калі выходзіў Max Payne 3, і яны пісалі, что для Макса Пейна 3 трэба было у рэкамендаваных 16 гігоў аператывы і там 4 гіга якаясьці відэакартка, что для мяне ў 11 годзе было, ну, ёбанае вар'яцтва. Гэта столькі грошай каштава, ну, тыпу, гэта ад 1000 еўра за сістэмнік на той момант было. А пры гэтым кансоль Xbox прошитая каштавала 300 даляраў, яна чытала гэта ўсё, і Max Payne 3 запускаўся на двух дысках, блядь, без предварительной прадустаноўкі да гэтага ўсяго. У сэнсе, на двух дысках? Ну, то тыпу, як звычайна ў кансолі гульні на двух дысках ідуць. У якіх кансолях гульні на двух дысках ідуць? Ну, у всех кансолях гульні на двух дысках, на трох, на четырех, на пяти могуць весці. Ты просто гуляеш, і калісьці ў час геймплея ты там місію сканчаеш, і ён такі, тыпу, першы дыск скончыўся, стайце, усталюйце другі дыск. Шо, сур'ёзна? Ну, тут здаецца, ну слухайте, кансолі з'явіліся тады, калі уже дыскаў не было, ты гэта в онлайне ўсё набываў. Раней было так. Жест. А там таксама было, что, тыпу, калі дыск крышачку пацёрты, трэба там? Конечно. Ну, просто вось на ПК такой, ну, я ведаю, что на ПК былі, у мяне быў гэты, як его, World of Warcraft Wrath of the Lich King на двух дысках. Вось, то бок я спачатку усталёўваю першы дыск, і ён мне просто падчас усталёўкі піша: «Устаўся другі дыск». Ты мяняеш, і ўсё, ён у тебе вось увесь ёсць. Правда, я тады не ведаў, што, каб яго усталяваць, табе патрэбна яшчэ і класічная версія. Глядзі, гэта ж тое ж самае, што і на Xbox 360 было, але тут ты усталёўваеш сабе іх на гэтае, на ўнутраную памяць, а на Xbox ты гуляў напрамік з гэтага дыску. Вось і ўсё, уся розніца была. На Таму што колькі у мяне. Што? На колькі там дыскі былі, тыпу? 4,7 гігабайта. А. Ну, тыпу, гэта звычайныя DVD-шкі было. А, ну так, там же гульні не важылі пад 70 гігабайт. Так. Тыпу, гульня 20 гігоў, я памятаю, гэтай Call of Duty якісьці важыў 20 гігоў, і з гэтага ўсе ржалі, таму што, ну, блядь, як гульня можа важыць столькі? Гульня Ну, звычайна зараз Call of важыла Duty 700 важыць пад 200. Што? Зараз Call of Duty важыць пад 200. Ну, гэта слухай, з я Warzone, неяк зусім не сачу за гэтым цыркам. Таму хуй Ну, ведае. дарма. Вельмі добрая гульня. Call of Duty? Так. Ну, на спажытак гуляецца. А як там справы з Battlefield'ом? Не, я памятаю наш скептыцызм наконт таго, што 6 мільёнаў гульцоў ці 9 мільёнаў яны хацелі. 500 тысяч гульцоў на бета-тэсце у іх было, а тут з'яўляецца Hollow Knight, і іх 500 тысяч гульцоў на старце просто так. Дастаткова Ну, было чакалі 7 год. Да, дастаткова было толькі распрацоўваць яе 7 год, і ўсё. Ну, слухай, струк бы з тым гэтым Battlefield'ом, паглядзім, што з ім будзе, тыпу, праз год, калі ён выйдзе. Ці Ну, ў кажуць, іх што блага атрымалася. Ну так. Нават тыя, хто былі скептычна настроены, кажуць, што гэта добра. Тут же яшчэ кажуць, дарэчы, што наступны Xbox будзе ў два разы даражэйшы, чым PlayStation 6. Так, бо наступны Xbox — гэта ПК. Ну, магчыма, і так, такая там Гэта будзе просто, мне падаецца, ведаеш, гатовы ПК. Ну, ось, як ты набываеш сразу гатовыя зборкі, вось тут будзе тое ж самае. Чаму я так вырашыў? Таму што кажуць, што Там асноўная прычына падтрымкі, ну, асноўная прычына, чаму ён будзе каштаваць так шмат, ну, тыпу, удваі даражэй за PlayStation, гэта яшчэ толькі чуткі, гэта неафіцыйная заява Microsoft, але кажуць, што ён будзе просто падтрымліваць лічбавыя крамы тыпу Steam, Гога, Epic Gamesу і гэтак далей, якія там яшчэ, магчыма, з'явяцца. Вось з-за гэтага кажу, што ён будзе вельмі дарагім. Ну і плюс яшчэ ў яго там будзе нейкі Magnus IP, гэта новы гібрыдны працэсор. Вось неяк так. Не ведаю, я вось зусім не веру ў новы Xbox. Мне здаецца, што гэта гэта будзе існаваць. Па-першае, што ён увогуле будзе існаваць, таму што, магчыма, вось зараз на Xbox Series усё скончыцца, таму што, слухай, вось з'явіўся Xbox Original, но там зразумела, старт продажы, першая версія кансолі, яны там отваёўвалі крышачку рынка, але яны з яго не зарабілі. Далей быў Xbox 360, на дадзены момант самы паспяховы, але ўсё роўна ён ушчэнт прадуў PS3. Нават калі ў PS3 было ўсё кепска, гулень не было, ігр тоняць, ўсё вось гэта. Пасля гэтага быў Xbox One, TV, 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 і толькі под конец вось гэтага ўсяго яны больш-менш запусціліся, там з'явіўся Бобі Коцік. Зараз Xbox Series таксама ніхуя не зразумела, што вы з ім робіце. Вы ідзеце, зразумела, што хутчэй за ўсё Microsoft застанецца як выдавец гэтага ўсяго, але ці будзе ён сапраўды вось такім выдаўцом, які будзе там нешта рабіць на сваёй платформе, ці ён будзе рабіць это толькі тады, калі там у яго будуць выходзіць гульні, он их адразу будзе дропаць на ПК і на PS6, 7 і гэтак далей. Короче, я ў гэтым усім бачу ты шлях, які вось калісьці Сега разарылася і Microsoft забрала іх распрацоўшчыкаў для таго, каб зрабіць сабе Xbox. Вось мне здаецца, гэта ўсё ж скончыцца так же, як у Сегі. Microsoft аддасі усе свае эксклюзівы на іншыя платформы, каб зарабіць хоць крышачку грошай, і на гэтым усё скончыцца. Я ўжо давно казаў аб тым, што, ну, хутчэй за ўсё, гэта апошняя кансоль дакладна вось Майкрософта. Прычым не кепская кансоль там, нормальная цалкам. Ну так, бо для ну тых, хто гуляе, сапраўды гуляе ў гульні, на дадзены момант набыць сабе геймпас стандарт — гэта там колькі, 60 злотых, грубо кажучы, і плюс наверх набыць сабе Xbox Series любы, XX, XS, самі вырашаеце, гэта нормально, гэта не так шмат было до таго моманту, як кошты. Не, ну, у параўнанні з кампухцерамі, то гэта не так шмат. Вось давай так. Вось і я казаў аб тым, што хутчэй за ўсё Microsoft пойдзе просто як выдавец будзе. Па сраке пойдзе. Ну, ці так. Вось, але ж і кажучы нават пра геймпас, гэта ж не заўсёды, гэта геймпас, ён не вельмі, наколькі я разумею, выгадны. Прыбытковы? Так, не тое што прыбытковы, ён не вельмі выгадны, па-першае, ён не вельмі прыбытковы. Вось, таму што у нас ужо была гэтая навіна аб тым, што невядома, колькі яны плацяць студыям за тое, што гульня будзе з'яўляцца эксклюзівам геймпаса там з першых дзён. Вось, замест таго, каб чалавек пайшоў ды набыў яе по фул прайсу. Вось. А па-другое, ну, гэта ж неяк тыпу сярод і няма канкурэнцыі ў геймпасу ніякай. Ніякай. То есть вось тут же вось гэта стандартная рэч: Microsoft настолькі багатая кампанія на дадзены момант, што яны могуць дазволіць сабе трымаць такі сервіс, як геймпас, у мінус, і ўсё. Так што яны могуць набыць сабе некалькі студый, а потом просто іх усіх разагнаць. Так. І вось тут же насамрэч яшчэ і з'яўляецца, ну, тыпу, ёсць, існуе канкурэнцыя з боку PC, з боку PlayStation, зараз вось там з'яўляецца канкурэнцыя з боку Steam, і Microsoft да сабе пускае Steam як платформу да сабе на Xbox. То бок твой тейк про тое, што гэта будзе просто PC, гэта вось цалкам 100-адсоткава правільна, гэта будзе просто PC. Прычым там Steam же зараз у іх з'явілася чутка про тое, што яны зарэгістравалі гандлёвую марку называется Steam Frame, якая можа быць новай кансоллю, але можа быць і новым VR. VR. Так, таму што яны падалі дзве заяўкі на рэгістрацыю гандлёвай маркі. Першая ахоплівае катэгорыю камп'ютарныя гульнявыя кансолі, відэааксесуары і кантролеры, а другая — камп'ютарнае железо і праграмнае забеспячэнне для прайгравання і стрымінгу. То бок і тое можа быць, гэта цалкам незразумела. Плюс гэта толькі патэнт, ніхуя не зразумела, калі ён выйдзе і ці выйдзе. Там ты же самы Apple кожны дзень рэгіструюць по 300 патэнтаў, і незразумела, што гэта пойдзе куды-небудзь, не пойдзе гэта куды-небудзь. Ну, слухай, с Steam VR, мне падаецца, што наўрад ці будзе. Чаму? Усе казалі, ну, глядзі, вот прямо Steam VR, магчыма, не, таму што мне хутчэй здаецца, што гэта будзе HTC VR зноў такі, як гэта быў HTC Vive для Steam. Вось, магчыма, HTC далі будзе зрабіць нейкія вось такія штукі. У Стима же былі Steam машины, калі ты памятаеш, калісьці даўным-даўно у іх была платформа для гэтага ўсяго. Яны зрабілі SteamOS, якая зараз можна будзе накатваць на кожны комп хутка. Уже існуе форк да гэтага ўсяго, які вельмі набліжаны да SteamOS, але можна накаціць іх і на любыя кансолі, і нават на компы, якая праз, но гэта не праз порты, это крыху я лукаўлю, як это называют, ну, тыпу, праз Wine ты будзеш запускаць гэтыя гульні, праз бутэлькі ў Wine, і таксама магчыма. Кароч, вынік з гэтага ўсяго адзін: ну, тыпу, можна хутчэй за ўсё хаваць Microsoft, і наступная кансоль у мяне яўна будзе не Xbox. Ну, глядзі, калі яны зараз зробяць партатыўку, то ці ёсць сэнс мяняць? Ну, у плане, калі Microsoft зробіць партатыўку? Не, Steam. А, ну, не, то тут, канешне, не сэнс, калі гэта будзе просто партатыўка, але калі гэта будзе паўнавартасная кансоль, напрыклад. А ці будзе? Ну, Ну, гэта так. хутчэй за ўсё гэта таксама будзе хутчэй ПК, нібыта, чым паўнавартасная кансоль, і гэта Калі будзе там такая ж экран Стыму, то ну, Так. Гэта будзе гісторыя пра тое, што гэтая кансоль пасядзі паебіся з тым, каб на яе што-небудзь запусціць. Але можа, яны набудуць пару эксклюзіваў ці, ну, не эксклюзіваў, можа, яны дамовяцца з некалькімі выдаўцамі, каб яны адаптавалі нейкія гульні ў сябе на кансолі. Таму магчыма. Ну вось, і калі разглядаць, то які сэнс тады набываць умоўна той же Xbox, на якім будуць выходзіць эксклюзівы той же самай PlayStation, там адзін які-небудзь эксклюзіў. Вось як з барскай рукі яны далі гульцам Xboxу Хелдайвера другога. Вось ці набыць сабе новы PlayStation, на якім будуць гульні і Xboxу, і таксама будуць эксклюзівы PlayStation, ці набыць сабе Steam, на якім будуць гульні з ПК і гульні з PlayStation таго же, і гульні з Xboxу, і то бок сярод усіх гэтых пляцовак Xbox увогуле не ў выйгрышы знаходіцца. Ну так, тут хутчэй ці Steam, ці PS застаецца. Так. Ну, так, хутчэй за ўсё яны яшчэ з тобой выдаўцом. Мы яшчэ з табой не разглядаем момант паслаць усё ў струк і набываць сабе мультыплатформу на Nintendo Switch. Да халеры мультыплатформа будзе выходзіць на Nintendo Switch, і з гэтым прыйдзецца смірыцца, таму што першы Switch састарыцца, і на яго, ну вось, тыпу, зараз састарыўся PS4. Зараз вось там ты же Genshin Impact, што яшчэ, PlayerUnknown Battlegrounds, яны там скасоўваюць падтрымку PS4, і ўсё, як бы вось яе век скончыўся. Дзіўна, што яна дажыла 5 год пасля рэлізу PS5, ахуееце, PS5 выйшла 5 год таму, і трэба тыпу, У сэнсе дзіўна, да нічога не дзіўна, блядь. Ну, просто да халеры людзей яе набылі, і да халеры людзей не хацела набываць сабе, і там існаваў яшчэ рынок вторычнай продажы і гэтак далей. Таму там PS4 ж зараз нічога не каштуе, яна шыецца вельмі лёгка, і ты вось зараз можаш сабе набыць PS4, каб яна ў цябе просто ляжала дома. Ну так, можаш. Вось, дарэчы, цікава, я зараз зайду на Скельбю. Гэта літоўскі 250 аналог еўра. Гэта літоўскі аналог Куфара, і просто паглядзець, колькі каштуе PlayStation 4. Прошитая PS4 з двумя контроллерами 110 евро. Зашибіще. За 125 слімка, прошитая, нават чамусьці адзін дыск да яе ідзе. Ну, PlayStation 4 Pro на 1 терабайт плюс акуляры VR 270 евро. Ну да, вось 250 таксама падобнай камплектацыі бач. Ну, кароч, можна браць просто звычайную фатку PS4, прашываць яе і ганяць. Дарэчы, даволі цікава, магчыма, можна паганяць у якіясьці гульні Sony за сотку еўра. Разгляджу гэты варыянт. Я зараз просто спрабую падсадзіць сваю Так, дзяўчыну на трэба гульню. яшчэ гэтыя гульні за сотку набыць. Прашыць яе. А, прошитую, ну так. Тут яна ж зараз ш'ецца на ізі, там, тыпу, гэты софтлок існуе, тыпу, там гэтая прошивка можа слетаць, але існуюць, тыпу, як аўтатымізатар гэтай прошивки, тыпу, ён аўтаматычна гэта робіць. Таму можна паспрабаваць, і нават чып зараз не трэба, і шыецца, калі я не памыляюся, шыецца нават самая апошняя прошивка PS4. Калі вам не трэба онлайн і вы умоўна хотите пагуляць у, там, не ведаю, Майлз Моралес выходзіў на PS4, мне здаецца, так. Так. Ну вот, Усе ж тыпу, ўсе, калі вам графа не вельмі важная, можете набыць сабе PS4 і гуляць. Там вельмі шмат эксклюзіваў застаецца і просто звычайных мультиплатформных гулень, якія можна пакараць. А нават Рагнарок выходзіў на чацвёркі, так. Ну, потому что там вельмі высокая гэта юзер-база засталася. Ну, кароч, даволі гэта, калі падсумаваць, прышпільна, что кансольная вайна сканчаецца. Вось, тыпу, сапраўды яна сканчаецца, можна сказаць, что Sony у гэтай кансольнай вайне перамагла урэшце рэшт. Так. Ну што, 75 продажаў Кіберпанк 2077 на Switch 2 прыйшліся на фізычнай копіі. Вау! Слухай, я калі ў яго першы раз убачыў, я такі: блин. Хто бы гэта, хто б здагадаўся, што будзе так, што людзі не захочуць набываць сабе херню нейкую, просто, типа, это код, потым спампаваць гульню з інтэрнэта і потым спадзявацца, што калі-небудзь Nintendo не вырубіць нахер усе сервера. Як гэта было з Канкордам? Да з усім, такіх гулень вельмі шмат. Тыпу, вось там, не ведаю, 3DS адрубілі нахер, вось няма ніхуя зараз магчымасці выпампаваць гэтыя гульні. Там зараз альтэрнатыўныя сервакі паднялі, пірацкі можна выпампаваць гульні, але вось набытыя табою гульні струк. Таму вось гэта гейм, как ты, GameKey Cards, гэта вось цалкам нейкая Ну слухай, гэта ж вырашылі менавіта самі CD Projekt. Пластикавай карткі просто напечатаны код надрукаваны, які вы хочаце потом вбіва. Короче, гучыць просто ўжо сапраўды не як нейкая хуйня, конечно. Ну, Ну, сэнсе, а яно ж яно на гэтым, на шафе прыгожа стаіць. Ну, калі ты просто хочаш голую Гэта табе не падыходзіць? Калі ты хочаш просто голую скрыньку, то чаму бы і не? Я не ведаю, Калі я ты хочаш у гульню пагуляць і сапраўды засунуць картрыдж у кансоль і ўсё такое, таму Я не разумею, гэта ў цябе відарыс лагае ці гэта гульня так? Да не, здаецца, гульня. А чаму ты не паказваеш, як яна выглядае на Nintendo Switch? Слухай, давай я вось зараз пашукаю. Бо яна выглядае як мыла сраная. Ой, просто тое, што я бачу на паказах, але казалі, што там, тыпу, вельмі не шмат часу далі проджектам, каб яны зрабілі нармальны білд на Switch другі. Вось. А я не бачыў, як яна выглядала пасля гэтага, тыпу, як яна зараз выглядае. Ну, слухай, она выглядае, ну вось калі так параўнаць, она выглядае як версія для Series S. То бок гэта не версія з паўнавартаснай кансолі, бачна, што ў яе неяк крыху парэзаная графіка. Але агулам можна сказаць, што Яна выглядае лепш, чым Ведзьмар. Яна нашмат лепш выглядае, чым Ведзьмар. Ведзьмар выходзіў увогуле ў рэжыме бульбы. Я гэта кажу як чалавек, які Ведзьмар праходзіў на Nintendo Switch цалкам спачатку і до конца. Не, ну слухай, ну вось з тым, што ў далечыні выглядае прям вельмі кепска. Ну, Аб'екты, якія далёка. Зноў такі, чувак, ты будзеш гуляць Ну, партатыве, ты будзеш гуляць у партатыве на там шасціцалёвым маніторы. Хутчэй за ўсё, ў гэты момант ты будзеш ехаць у аўтобусе ці валяцца ўвечары на канапе, і тут, короче, ты гэтага просто не заўважыш. Вось мы Не, я зараз яго прайшоў два разы, мне хапіла, дзякуй. Ну, ты зразумеў, пра што я. Ну так. Ну але калі я ўбачу тое, што вау, Кіберпанк на PlayStation, ой, на Switch, думаю: блин, цудоўна. А потом думаю: навошта яно мне? І у Ну, мяне тое ж самае было з для мяне. Ведзьмаром. У мяне тое ж самае было з Ведзьмаром, але я Ведзьмара так нават да сярэдзіны на свічы так і не прайшоў. Ну, ты же яго таксама праходзіў некалькі разоў, наколькі я памятаю. Ну, мне падаецца, раз ці два толькі на ПК з лагамі. Ну, я раз праходзіў як цалкам. Ой, давай, ось ты не будешь тут, праходзіў ён «Ведьмара». Я глядзеў сюжэтку у ім. Мне здаецца, дарэчы, што я прайшоў яго цалкам у той вопраткі, якую мне дало спачатку гульні. Мне здаецца, нават меч не мяняў. Пиздец. Мне здаецца, я нават не рамантаваў гэта ні разу, ніводнага. Я не ведаю, ці магчыма гэта, але Я хутчэй я не сцвярджаю, магчыма, так было, просто вельмі шмат часу прайшло. Слухай, ну агулам-то яны «Кіберпанк» то дапілілі, не выглядае як гаўно, выглядае як паўнавартасная цельная гульня. Ты маеш на увазе, дапілілі для «Свіча» ці дапілілі ўвогуле? Свіча, для «Свіча». Ну, тут увогуле яны яго дапілілі даўно, яшчэ да выхада «Фантом Ліберці». Там ўжо больш-менш было зразумела, што «Кіберпанк» ужо не гаўно. Я маю на ўвазе тое, што на Я «Свічы» разумею, гэта, да. Слухай, гэта нейкі пры-рэндер ці, ну? Не, гэта Ну, у сэнсе, гэта прям запіс з Да, за запіс кансолі. Во, бачыш, он тут гэты інтэрфейс нават па кансолі бачна. Можа, тут у гэтых ёсць пры-рэндары як у кат-сцэнах нейкіх, але мне здаецца, тут усе кат-сцэны гэта не Я пры-рэндары. просто не разумею, что, ну, что адбываецца ў гульні. Потому что я гэтага не памятаю. Гэта, мне здаецца, самы пачатак, таму што гэты Ну, хлопец не памятаю, у тым ты і справа, так. Гэты хлопец яшчэ жывы, які з табой тут катаецца, не памятаю, як яго клічуць. Так кажу, нібыта я праходзіў «Кіберпанк», я не праходзіў «Кіберпанк», я Гэта просто ведаю быў футбол. Джекі. Вось. Але я такі не зразумеў крыху усей трагічнасці яго смерці. Прабачце, калі для кагосьці гэта стала спойлерам. Ну, гэта адбываецца ў першыя паўгадзіны гульні. Так, і тыпу ты за першыя паўгадзіны павінны быў прывязацца да персонажу. Ну, Вось, ён, тыпу, ён просто падбіваў цябе тым, што ён больш-менш нармальны, ён нармальна да цябе ставіўся. Ну так, магчыма. Было адчуванне, нібыта вы сябруеце з ім. Так, не ведаю, трэба будзе перапрайсці, бо я такога не памятаю. Трэба будзе зараз за мусаршчыкаў прайсці. Вось. Бо мне падаецца, гэта за іх ветка. Ну, трэба пахваліць CD Projekt Red не толькі за тое, што яны адаптавалі «Кіберпанк», а яшчэ і за тое, што яны дадумаліся не выпускаць гэта ўсё на вось гэтых геймкей карцах, а сапраўды выпускалі на нармальным фізічным носьбіце, і вось зараз у іх 75,4 продажаў адсоткі гульні прыйшліся на фізічныя картрыджы, і толькі 24% прыйшліся на лічбавыя копіі. І вось цалкам гэта ўсё зразумела. Гэта стане незразумела, калі Люди галасуюць грашамі. іншыя студыі прыйдуць і будуць рабіць і менавіта гэтымі кодамі. Ведаеш чаму? Таму што гэтыя карткі таксама стояць грошы ў Nintendo. Ну, і больш танней выпусціцца, не маючы гэтую картку. Хацелася б на Nintendo Switch 2 пабачыць нейкі сервіс накшталт ад нінкі, накшталт, божухна, вылецела з галавы, накшталт геймпасу. Таму што я б большасць вось гэтых гульняў ніколі б у жыцці не набываў, і было б цікава толькі паспрабаваць, ці была б магчымасць паспрабаваць. Там бы не было гэтых гульняў, паверьте мне. Ну так, да, Там бы да. была нейкая індюшаціна. Ну слухай, я вось зараз пагружаюся ў індюшаціну на дадзены момант. Я вось Бля, ну Hollow Knight гэта не індюшаціна, слухай. Гэта чысцейшая індюшаціна. Гульня каштавала 55 тысяч даляраў і зробленая на чатырмя людзьмі. Чым Ну добра, так, бо Silksong, мабыць, ужо не індюшаціна, але не сказаць, што там таксама над ёй працавала Electronic Arts. Таму, кароч, не ведаю. Спадзяюся, гэта ўсё будзе добра. Усё яшчэ не перакананы ў тым, што мне трэба набываць Switch. Вось усё яшчэ хочу пачакаць год ці два, мабыць, і потым ужо, мабыць, калі набуду другі Switch праз 2 гады, набуду. Не тая гульня, якую ты будешь гуляць, дзядзька. Кіберпанк? Так. Чаму? Я ўпэўнены. Ну, слухай, калі б ты хацеў бы пагуляць Кіберпанк, ты б уже пагуляў бы ў яго на Xbox. Xbox. Ну, слухай, я то же самое могу сказать про The Witcher. Я б яго таксама мог бы пагуляць 300 разоў, але пагуляў на Nintendo Switch у выніку, калі ездзіў у цягніку паміж Мінскам і Вільні. А куды ты зараз ездзіш у цягніку? Вось зараз нікуды. Тым ты і справы. Ну так. Ніхто з нас нікуды не ездзіць. Что мы, я лічу, малайцы, мы записали подкаст. Вау! Невядома, як будзе з тэхнічнай кропкі, але вау! Дзякуй, пердзякуй. За ўсё, дзякуй за мову, дзякуй за Патрыён. Так, я чуў, што на украінскай мове супер дзякую. Вось я не магу зараз гэта расслышаць. Супер дзякую. А что тебе? Супер дзякую. А, супер дзякую. Жах які. Ну вось, так что дзякуй, пердзякуй, что дослухали, что были с нами. Подписывайтесь на наш телеграм-канал, подписывайтесь на наш Patreon. Там час от часу нешта выходит, там выходит так же часто, як и тут. Вось. Оставляйте комментар, заставляйте свою подписочку на YouTube таксама. І калі вы нас слухаеце на аўдыо-пляцоўках, то таксама пераходзьце на YouTube і глядзіце, слухайце, якія мы прыгожыя. Вон Лёша, нават у яго дрэды адваліліся.